Мой народ мусіць навучыцца прынцыпам дэмакратыі, дыктату праўды і урокам навукі. Забабоны павінны знікнуць. Так казаў Мустафа Кемаль Ататурк, рэфарматар і баявы камандзір, першы прэзідэнт Турэцкай рэспублікі, які стварыў на стыку Еўропы і Азіі перадавую і свабодную дзяржаву. Кожны правакатар ці адмарозак, які падыме руку супраць уладаў, мусіць быць пэўны, што улады адсякуць ягоную руку. Так кажа Реджеп Эрдаган, сённяшні турэцкі прэзідэнт, які паступова ператвараецца ў султана. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Ярослаў Стешек, а на Белсаце глобальнае пытанне. І сёння мы запрашаем вас у Турцыю, але не на курорт і не на рынок, а ў гарачую геапалітычную вандроўку. Турцыя – гэта не толькі мора і гістарычныя краявіды. Гэта 84 мільёны чалавек і важны для Беларуси рынок. Турция вообще является одним из ведущих наших торгово-экономических партнеров. Как-то это уже сложилось давно. Мы там поставляли и металлопродукцию, и продукцию нефтехимическую нашу, хоть достаточно активно поставляется на Турцию. Пытались создать сборочное производство даже техники МАЗ. Когда-то что-то там договаривались и насчет сборки наших тракторов, но немножко этот проект пока не пошел. Турэцкія фірмы удзельнічаюць у беларускіх будаўнічых праектах і ў нашых свабодных эканамічных зонах. Туркі традыцыйна вязуць да нас на продаж вопратку і аграрную прадукцыю. Ёсць і шэрыя схемы. 4-5 гадоў таму праз Беларусь у Расею кантрабандай траплялі турэцкія памідоры, якія Крэмль забараніў есці расейцам за тое, што Турцыя збіла расейскі бамбавальнік падчас парушэння турэцкай паветранай прасторы. Предательские удары в спину от тех, в ком мы видели партнеров. Цяпер замест памідораў будуць цытрусавыя. Раз спажыў нагляд, знайшоў у турэцкіх мандарынах сляды пестыцыдаў. Адразу пасля таго, як Украіна упершыню ўжыла ў баі турэцкі ударны дрон Байрактар ТБ-2. История должна заставить задуматься тех, кто вооружает подконтрольно неонацистам киевский режим. 26 кастрычніка расійскія гібридныя сілы ў Донецкай вобласці абстралялі украінскія пазіцыі з гаўбіцаў. Адзін украінскі вайсковец загінуў, адзін быў паранены. Узброеныя сілы Украіны знішчылі гаўбіцу, кіраваную ракетою з турэцкага дрона ў адказ, што не супярэчыць менскім дамоўленасцям. Цель уничтожена, человечки разбегаются. То есть заряд был небольшой именно для уничтожения одной пушки. Як тлумачыць украінскі эксперт, гэта была дэманстрацыя магчымасцяў, каб баевікі ведалі, што пасля артылерыйскага удару могуць атрымаць ракету ў плечы. Украіна купіла байрактары яшчэ за часоў прэзідэнта Парашэнкі і даўно выкарыстоўвала іх, але раней толькі як сродак выведкі. Над территорией боевых действий на Донбассе, на границе с оккупированным Крымом, во время обострения ситуации на белорусской границе, ну и над Черным морем. Самае важнае, нават калі гэты бамбавальнік саб'юць, пілот застаецца жывым. Podczas wizyty prezydenta Andrzeja Dudy w Turcji. Падчас візіту прэзідэнта Польшы ў Турцыю будуць набытыя 24 дроны, узброеныя супрацьтанкавымі ракетамі. Гэта зброя спраўджаная ў баі, на войнах. Wojsko polskie nie posiadało. 3 гады таму сваімі ударнымі дронамі туркі паспяхова разграмілі войскі Башара аль-Асада на поўначы Сірыі, спаліўшы дзясяткі адзінак дарагой бронетэхнікі, у тым ліку расійскія сістэмы паветранай абароны «Панцер С-1». Панцыры, якія, па ідэі, мусілі збіваць гэтыя дроны, гарэлі ад турэцкіх ракетаў і ў Лівіі, калі Анкара выступіла супраць расійскага саюзніка генерала Хафтара. Турэцкія ударныя дроны на ўзбраенні Азербайджану далі яму перавагу летась падчас войны ў Нагорным Карабаху супраць расійскага саюзніка Арменіі, якая воевала хутчэй па-савецку, кажа эксперт. Азербайджанцы сделали ставку на разведку и целеуказания с помощью Байрактара, и выиграли. Караула! Оу!
Днямі турэцкі прэзідэнт Реджеп Эрдаган лётаў у Карабах, каб урачыста разам з Ільхамам Аліевым адкрыць будоўлю аўтадарогі, якая стане часткаю будучага зангізурскага транспартнага калідору між Турцыяй і Азербайджанам праз Арменію. Гэта была дэманстрацыя моцы і перамогі. Спалучэнне Турцыі з Азербайджанам. Спалучэнне Турцыі з Азербайджанам праз Зангізур было стратэгічнаю мэтаю панцюрскіх асяроддзяў і панцюрскай ідэалогіі яшчэ з канца Першай сусветнай вайны. Але варта памятаць, што кантроль над гэтым зангізурскім калідорам у руках Расіі. Не варта думаць, што Эрдаган антырасійскі палітык. Ён хітра лавіруе між Захадам і Ўсходам у прыватных інтарэсах. Напрыклад, прэзідэнт Турцыі пайшоў на канфрантацыю з саюзнікамі з блоку НАТО, калі набыў расійскія сістэмы паветранай абароны С-400 і плануе купіць яшчэ партыю. Адпаведна з гарантыйным доступам расійскіх тэхнічных спецыялістаў, а гэта патэнцыйная пагроза для натаўскіх самалётаў. Чтобы комплекс не сбил, например, самолеты свои, системы свой-чужой, они с ними взаимодействуют. Таким образом, информация от самолетов ВВС Турции будет поступать на эти комплексы, откуда россияне имеют возможность эту информацию считывать. Ёсць і іншыя гешэфты з Масквою. Турцыя імпартуе расійскі газ праз трубаправод «Блакітная плынь» каля 17 мільярдаў кубаметраў за год, а таксама праз турэцкую плынь, магутнейшую ў 2 разы. Турэцкая плынь з'явілася пасля таго, як разваліўся праект Пуціна і Міллера «Паўднёвая плынь». Гэты газаправод мусіў дастаўляць паліва ў Аўстрыю і Італію ў абыход Украіны. Але калі расійскія зялёныя чалавечкі анексавалі Крым, недабудаваную трубу перанакіравалі ў Турцыю, якая цяпер сама можа выгадна перапрадаваць газ еўрапейцам. Аднак і залежнасці ад «Газпрому» у Анкары няма. Туркі паспяхова карыстаюцца трубаправодам ад Азербайджану ажно да Італіі. Эрдаган скарыстаўся расійскімі дзеяннямі ў Крыме, каб атрымаць ад Пуціна выгадныя газавыя кантракты, хаця Турцыя выступае рэзка супраць анексіі паўвострава. Крымский вопрос – это крымские татары, которые не только единоверцы турков, что очень важно, но и большая диаспора в самой Турции, большая и влиятельная. У кожнага харызматычнага правадыра мусіць быць свой глобальны праект. У Эрдагана гэта аб'яднанне тюркаў, носьбітаў тюркскіх моваў, большасць з іх мусульмане. Уйгуры у Кітаі, казахі, узбекі, туркмены, кіргізы, азербайджанцы, жыхары Татарстану і башкіры ў Расіі, крымскія татары і нашыя беларускія татары. Агулам 160 мільёнаў чалавек па ўсім свеце. Национализм сейчас используется Эрдоганом как фактор объединения турецкого общества вокруг себя. Он начинал, кстати, как антинационалист. Пантюркізм у гэты момант не стратэгічная дактрына, а інструмент рэактыўнай палітыкі. З аднаго боку здабыты зангізурскі калідор, а з іншага Турцыя цалкам забыла пра уйгураў у Кітаі, каб не псаваць стасункі з Пекінам. Але такая рэактыўная палітыка і прапаганда могуць несці небяспеку новых войнаў. У 2016-17 годах у важных турэцкіх медыях, кантраляваных уладамі, былі вельмі папулярныя розныя мапы Турцыі ў межах істотна шырэйшых за сённяшнія. Там была частка паўночнага Іраку, была паўночная Сірыя, а таксама элементы Грэцыі і Балгарыі. Тады можна было чакаць анексіі паўночнага Іраку, але гэтага не здарылася. З іншага боку, Турцыя акупуе частку паўночнай Сірыі, а за апошні год з'явіліся пагрозы анексіі некаторых грэцкіх астравоў і пашырэння турэцкай зоны на Кіпры. Як тлумачыць Вітальд Рапітовіч, у захопленых раёнах Сірыі туркі не проста наводзяць свае парадкі і ўводзяць турэцкую адукацыю ў школах. Яны перасяляюць туды сірыйскіх туркменаў ды і іншых уцекачоў за кошт курдскага насельніцтва. Гэтыя людзі не жылі там, у паўночнай Сірыі. Іх селяць замест выгнаных курдаў. Я ўжо атрымліваю паведамленні, што ў выніку турэцкіх пагрозаў курды не адчуваюць сабе там у бяспецы. Гэта становіцца матывацыяй ляцець у Менск і адтуль штурмаваць польскую мяжу. Беларускія чыноўнікі маглі скарыстацца турэцкім досведам для стварэння міграцыйнага ціску на еўразвяз, не выключае былы дыпламатычны працаўнік у Турцыі, бо Эрдаган гэтым займаецца даўно.
сдерживания потока беженцев, которые находятся на территории Турции, сирийских и других. Счет тут идет на миллионы в обмен на, скажем так, на миллиардные финансовые вливания со стороны того же самого Европейского Союза. У Эрдогана вельмі добрыя стасункі з Лукашэнкам. Дзякуючы яму блок НАТО не ўвёў жорсткіх санкцыяў за прымусовую пасадку ў Менску авіярэйсу Афіны-Вільня. Гэта была падзяка за 2016 год, калі пасля няўдалай спробы ваеннага перавароту Эрдоган распачаў рэпрэсіўную кампанію супраць усіх апазіцыйных сілаў, нават далёкіх ад вайскоўцаў. Беларусь безоговорочно поддержала позицию действующего тогда руководства Эрдогана, лично который, в общем-то, несмотря на то, что там произошло дальше, вот, все мы знаем, какие шли там репрессии, собственно, они продолжаются. Это чувствуется потому даже страх у людей высказываться, потому что очень сильные преследования любых инициатив оппозиционного плана. Былі арыштаваныя дзясяткі тысячаў чалавек. Са службовых пасадаў масава звальнялі суддзяў, вайскоўцаў, чыноўнікаў, прафесараў. Неабмежаваная ўлада нараджае самадурства і карупцыю. Карупцыя вядзе да некампетэнтнасці. Разам яны разбураюць гаспадарку і прыватны бізнес. А ўсім незадаволеным неабмежаваная ўлада можа даць толькі рэпрэсіі. І калі самадур прырос да трона, то будзе трымацца за яго колькі можа. Беларусы адчулі гэта на сабе. Гэтаксама, як і туркі. Турция яшчэ не дайшла до полного тоталитаризму. В стране все-таки очень сильное гражданское общество. Это отличает, наверное, Турцию от каких-то других примеров, если будем сравнивать с Беларусью. Очень большое количество судов, судебных процессов, которые бывают против журналистов, очень часто заканчиваются в Турции все-таки решениями судов, которые не всегда совпадают с решениями властей, прокуроров, например, и обвинителей. Але пасля здушэння апозіцыі Реджеп Эрдоган правёў палітычныя рэформы на законодаўчым узроўні. Полномочия президента очень широкие, и во многих вопросах они уже не ограничиваются парламентом. По сути, это суперпрезидентская республика. Очень много есть таких контроверсійных решений, которые принимаются указами президента. Афіцыйна прэзідэнт атрымаў больш улады, каб хутчэй кіраваць гаспадаркай і вывесці эканоміку з крызісу. Але ў выніку для простых туркаў бяда бяду гоніць. Очень сильная девальвация турецкой лиры, и она сейчас приблизилась к показателю 10 лир за $1. И я вам скажу, что это большая потеря, чем у Украины, которая пережила войну. Турэцкае грамадства не здаецца. 2 гады таму партыя Эрдогана прайграла муніцыпальныя выбары ў такіх буйных гарадах, як Анкара і Стамбул. А наперадзе прэзідэнцкія выбары. Во многом 2023 год будет определяющим. И если выборы пройдут демократически, а пока, в общем-то, несмотря на все нюансы, в принципе, к выборам в Турции, к выборам, к избиркому в Турции претензий нет. Усход – справа тонкая, а міжнародная палітыка – штука шматузроўневая. І каб нам, беларусам, упэўнена адчуваць сябе ў глобалізаваным свеце, натуральна, трэба ведаць, што і дзе адбываецца. Дасылайце нам свае глобальныя пытанні на Белсат-бот у Тэлеграме з пазнакай для Ярослава Стешыка. До сустрэчы роўна праз тыдзень.